Будучы стаматолог, Алёна Гайваронская стала двухразовай 100-бальніцай па біялогіі і рускай мове. Акрамя гэтага, яна з'яўляецца пераможцай рэспубліканскай алімпіяды па хіміі і ўладальніцай залатога медаля. Дзякуючы сістэматычнай падрыхтоўцы ў старэйшых класах дзяўчына ўжо сёння мае 399 з 400 магчымых балаў. День, когда увидела свои результаты, это очень волнительный день по обоим предметам. Это всегда момент с замиранием сердца, который происходит, когда вот нажимаешь на эту кнопку и боишься узнать свой результат. Конечно, сначала есть легкий трепет, волнение, а после, конечно же, радость, восторг, удивление. Поспех вучня залежыць ад поспеху настаўніка. 100 балаў адразу па двух цэнтралізаваных экзаменах. Вынік зладжанай работы абодвух, заснаванай на прынцыпах рэгулярнай практыкі, глыбокага разумення матэрыялу і выкарыстанні сучасных адукацыйных тэхналогій. 100 баллов – это действительно результат не одного дня, а результат кропотливой работы, упорного труда, таланта, творчества. Но я была рядом и поддерживала, и верила в то, что у нее все получится. Яшчэ адзін яскравы прыклад мэтанакіраванасці Віктор Лойка, які стаў падвойным 100-бальнікам па рускай мове і фізіцы. Прадметы патрабуюць не толькі глыбокіх ведаў, але і аналітычнага мыслення. Віктор быў упэўнены ў сваіх сілах настолькі, што адразу 200 баллов не стали для его сюрпризом. Лично для меня это было не слишком тяжело, потому что у меня был хороший учитель, который готовил всех нас очень долгое время, и поэтому я изначально подходил к экзамену, не к экзамену, а еще даже к 11 классу достаточно подготовленным. Например, первое РТ я уже написал на 90 плюс баллов. Когда ты пишешь на 100 баллов, или в целом хорошо подготовлен, ты примерно знаешь, чего от себя ожидать. Поэтому в целом, да, я ожидал 100 баллов. Заслужаны настаўнік Рэспублікі Беларусь Жанна Жадзейка ўжо больш за 40 гадоў працуе ў сістэме адукацыі. Яе падыход да падрыхтоўкі ўключае 3 ключавых прынцыпы: сістэматычную практыку, глыбокае разуменне прадмета і выкарыстанне сучасных інструментаў навучання. Менавіта такі комплексны падыход дазваляе дабіцца выдатных вынікаў у вучняў ужо не першы год. Никогда нельзя быть уверенным на 100%. Конечно, переживала, конечно, создавалось впечатление, что это я сдаю экзамен. Мы в день экзамена занимались, перед тем, как уехали сдавать централизованный экзамен. И накануне, не час, не два, а гораздо более. Поэтому, конечно, я была уверена, что ребята должны были сдать экзамен достойно. Вынікі цэнтралізаванага экзамена маюць важнае значэнне для будучыні школьнікаў. Ад іх залежыць выбар вышэйшай навучальнай установы, далейшая кар'ера і жыццёвыя перспектывы. І 100-бальныя сертыфікаты не проста лічбы, гэта вынік карпатлівай працы, мэтанакіраванай падрыхтоўкі і шчырай любові да ведаў. Па беларускай мове я быў упэўнены ў тым, што я наберу 100 балаў. А вось калі я ўбачыў вынікі па фізіцы, я, канешне, здзівіўся моцна, бо яшчэ паўгады таму ўзровень моей падрыхтоўкі быў даволі невысокі. Я пісаў рэпетыцыйныя тэставанні на 74-76, і тут вось які сюрпрыз. Наперадзе ў школьнікаў Гомельшчыны вынікі цэнтралізаванага тэсціравання, выпускныя вечары і уступныя кампаніі. Кожны з іх стаіць на парозе новага жыцця, насычанага магчымасцямі для рэалізацыі сваіх мараў і амбіцый. Алеся Гурын, Тацяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».